Кніга прарока Ісаі, раздзел 30. «Гора вам, сыны бунтаўнікі, кажа Господ, таму што спаўняеце намеры, ды не ад мяне, і заключаеце пагадненне, але не ў маім духу, каб далучыць грэх да граху. І выбіраецеся ў дарогу ў Егіпет, ды вуснаў маіх не пытаецеся, спадзеючыся на падтрымку сілы фараона і надзеючыся на засень Егіпта. Сіла фараона будзе вам на канфуз, а надзея на засень Егіпта будзе вам на ганьбу. Бо хоць князі твае былі ў Танеі, а паслы твае дайшлі аж да Ханеса, усе яны будуць пасаромлены народам, які не можа быць карысным для іх. Не будзе ён ані на ўспамогу, ані на карысць, але на канфуз і на ганьбу, прысуд на жывёлу на гэбу. Праз зямлю гора і прыгнёту, і львіцы і рыкаючага льва, гадзіны да лятучага дракона нясуць на плячах жывёлін багацці свае, ды на хрыбтах вярблюдаў скарбы свае да народа, які ім ніяк не зможа быць карысны. Егіпет бо надарма і напуста будзе падаваць успамогу, таму называю яго Рагаб, бяздзейсны. Цяпер пайдзі, напішы на табліцы і ў прысутнасці іх, і старанна апішы гэта ў кніжцы, каб было на будучыню на вечнае сведчанне. Бо народ бунтаўнічы, ды сыны лгуны, сыны, якія не хочуць слухаць закон Господа. Яны кажуць яснавідцам: не глядзіце, а прадбачлівым прарокам: не прадказвайце нам тых рэчаў, якія праўдзівыя, але кажыце нам тое, што падабаецца, праракуйце нам падманныя рэчы. Сыдзіце з дарогі, збожце са сцежкі, прыміце з віду нашага святога Ізраэлева. Таму вось што кажа святы Ізраэлеў. Дзеля таго, што вы пагардзілі словам гэтым, а надзею ўсклалі на крывадушнасць і пераваротнасць, ды на іх вы абаперліся, таму злачынства гэтае будзе для вас як шчыліна, што ідзе зверху, месца разлому ў высокай сцяне, якой раскол нечаканы, неспадзяваны, адбываецца вокам гненна. І растаўчэцца, як разбіваецца гляк ганчарскі разбіццём без ніякага шкадавання, і не знойдзецца ў яго частках чарапка, у які можна было б узяць вугалёк з вогнішча або зачэрпнуць вады з ямы. Бо гэта сказаў Господ Бог, святы Ізраэляў. У навяртанні і супакоі будзеце збаўлены, у зацішшы і ў надзеі будзе сіла ваша. Але вы не хацелі. Аднак сказалі: ніякім чынам, але на конях уцячом. Дык уцячыце, ды на хуткіх памчымся, таму будуць хуткія і тыя, што за вамі пагоняцца. 1000 спалохаецца перад пагрозаю аднаго, а ад пагрозы 5 будзе ўцякаць, пакуль не застанецца вас мала, як жэртка на версе гары, ды як след на ўзгорку. Таму чакае Господ, каб злітавацца над вамі, і з той прычыны будзе ўзвялічвацца, шкадуючы вас, што Господ Бог справядлівасці, шчасныя ўсе, якія чакаюць яго. Бо ты, народзе на Сіёне, які жывеш у Іерусаліме, плачаш цяпер, ды не будзеш плакаць заўсёды. Як цяпер літуецца, так і будзе літавацца над табою на голас просьбы тваёй, як толькі пачуе, адкажа табе. І дасць вам Господ хлеб прыгнёту і ваду бяды, але ўжо больш не аддаліцца ад цябе твой вучыцель, і вочы твае будуць бачыць настаўніка свайго. А вушы твае будуць чуць за сабой слова таго, хто нагадвае: вось гэта дарога, ідзіце па ёй. Калі б часам збочылі ўправа ці ўлева, тады брыдзецца будзеш абіццём тваіх срэбраных балванаў ды адзеннем тваёй залатой статуі. Выкінеш гэта як брудны падклад. Выйдзі прэч, скажаш яму. І дасць ён дождж на пасеў твой, які засееш на зямлі, а хлеб пладоў тваіх будзе вельмі багаты і тлусты. Будзе пасвіцца ў той дзень жывёла твая, ягня на шырокіх выганах, і валы твае, і аслы, што абрабляюць зямлю, будуць карміцца сачыстай мяшанкай, што правеяна лапатай і веялкай. Па кожнай высокай гары і па кожнаму знятаму узгорку пацякуць ручаі імклівых водаў у дзень разні вялікай, калі будуць падаць вежы. І будзе святло месяца, як святло сонца, а святло сонечнае будзе 7-кратным, быццам святло 7 дзён. У дзень, калі Господ перавяжа раны свайго народа і залечыць сінякі ад удараў. Вось жа, імя Господа прыходзіць здалёк, абуральны гнеў яго і страшны яго гром.
вусны яго перапоўнены абурэннем, і язык яго, як агонь паглынальны. Дыханне яго, як ручай паводкавы, якога вір дасягае шыі. На прасейванне народаў праз пагібельнае сіта, акіл загаротны ў сківіцах народаў. Дыханне яго, як ручай паводкавы, якога вір дасягае шыі. На прасейванне народаў праз пагібельнае сіта, акіл загаротны ў сківіцах народаў. Песня будзе ў вас, як пры святкаванні начной урачыстасці, і радасць сэрца, як у таго, хто спяшаецца да гукаў флейты на гару Господа, да скалы Ізраэля. І дасць пачуць Господ веліч свайго голасу, і моц пляча свайго акажа ва ўзрыве гневу і ў полымі агню пажыраючага, у віхуры, у навальніцы ды ў каменяпадзе. Голасу Господава напалохаецца асірыец, дубцом адлупцаваны, і будзе кожны ўдар палкі пабівання, які Господ спусціць на яго, пад тымпан і цытру, і ў войнах узнятых будзе з імі змагацца. Бо ад учора прыгатавана тафет, прыгатавана глыбокая і шырокая, у кастры яе агонь і шмат дрэва. Дыханне Господа, як ручай серы, яе распаліць.